Витаночки, Минский монтажный хасло на сувязі. С вами ваша любимая рубрика «Агляд усялякай херні». Вы не поверите, нарэшце гэта здарылася. Мы набылі сабе газовую тойку. Распаковка. Ну что, паспрабуем. Зараз ассистент падрыхтуе яго да працы. Что пошло не так? Уставляем газ, батареечку. А цяпер цвікі. Готово? Идем пробовать. Let's go. Киборг-убийца. Что пошло не так? Да, блядь, чуть не убило. Охуенчик. Ну а цяпер паспрабую я. О, нехта свідруе. Ну, карацей кажучы, мы задаволены. А, бляха, можа хто будзе пытацца, о, якая мадэль гэтай тоі. Як у нас ніякага не было, гэты проста агонь. Ну, яшчэ, напэўна, мы хацім дадаць вялікі дзякуй тым хлапцам, менавіта нашым калегам, якія нам дапамагалі зрабіць правільны выбар. Бо першапачаткова мы хацелі ўзяць які? Электрический. Ну, на акумуляторах, без газу. Але хлопцы параілі браць газавы. Таму пастралялі, спадабалася. Дзякуй вялікі. Ад'ё.